Прывітанне, вы на канале Гродно 1127. Мы ўжо распавядалі пра гісторыю гродзенскіх аўтобусаў, тралейбусаў і нават крыху ўзгадалі пра гісторыю чыгуначнага вакзала ў Гродні. Але некаторыя з нашых гледачоў прапанавалі ў каментарах зрабіць відэа пра гісторыю гродзенскіх аэрапортаў. Таму новы выпуск будзе прысвечаны менавіта гэтай тэме. Стаўце падабайку гэтаму відэа, падпісвайцеся на канал Гродно 1127 і паляцелі. Гісторыя гродзенскага аэрапорта пачынаецца ў 1910 годзе, ды не ў самім горадзе, а ў вёсцы Караліно, недалёка ад Гродна. Там пабудавалі на старэйшы ў Беларусі аэрадром, дзе размясцілася першая паветраная рота. У 1912 годзе на тэрыторыі паветранай роты Гродзенскай крэпасці сфарміравалі 19-й крыпасны авіяатрад, які заклаў пачатак аэрадрому. Штат авіаатрада складаўся з 66 чалавек, а на самалётах быў нанесены надпіс ГРД, што азначала прыналежнасць да Гродзенскай крэпасці. Ды і сам атрад прыняў удзел у абароне крэпасці ў Першую сусветную вайну. Дарэчы, калі вы хочаце ўбачыць асобнае відэа пра Гродзенскую крэпасць, то пастаўце падабайку гэтаму відэа і напішыце пра гэта ў каментарах. Пасля заняцця гродна-кайзераўскімі войскамі на аэрадроме размяшчаліся нямецкія самалёты, а ў часы ўваходжання Гродна ў склад Польшчы аэрадром выкарыстоўвалі як запасны для самалётаў 5-га авіяпалка з Ліды. У 1939 годзе Чырвоная армія пачала так званы вызвольны паход на тэрыторыю заходняй Беларусі. Тады аэрадром Каралін адыграў вялікую ролю, бо за яго адбыўся моцны бой роты аховы з савецкімі войскамі. Пасля гэтага на аэрадроме размясцілася 10-я асобная авіаэскадрылля памежных войскаў Народнага камісарыята ўнутраных спраў. Але ўжо амаль праз 2 гады нацысцкія войскі напалі на Савецкі Саюз. Калі раніцай 22 чэрвеня 1941 года склад эскадрыллі прыбыў на аэрадром па баявой трывозе, то ўбачыў, што яго практычна не існуе. Самалёты, якія знаходзіліся на палявых пляцоўках, нямецкія войскі знішчылі альбо захапілі, а аэраразведавальныя самалёты Р-10, якія паспелі падняцца ў паветра да бамбардавання, былі не прадназначаны для паветраных баёў, таму з палёта таксама не вернуліся. Пасля Другой сусветнай вайны на аэрадроме размясцілася 95-я змяшаная авіаэскадрылля, якая размяшчалася там ажно да 1993 года. Дарэчы, хочаце цікавы факт? Раней на месцы стадыёна Абутнік каля школы нумар 12 размяшчаўся земляны форт нумар 2, і да таго, як пачалі забудоўваць вуліцы Паповіча і Вольгі Соламавай, вакол форта было проста вялікае поле, якое цягнулася да самой Ласасянкі і добра праглядалася. Дык вось, у пасляваенныя часы там таксама размяшчаўся аэрадром, прыкладна на месцы недалёка ад сучаснага кінатэатра «Кастрычнік». Гродзенскі старажыл Александр Пятроў узгадваў, ад форта да аэрадрома было метраў 700. Ён быў маленькі і прымітыўны, проста роўная пляцоўка сярод засеяных палёў, прыкладна 500 на 50 метраў, выцягнутая з захада на ўсход. Дальні канец у раёне сучаснай вуліцы Вольгі Соламавай. На аэрадроме стаяла невялікая будачка і 2 двухмесных самалёта біпланчыка. Аховы я ніколі не бачыў. Лёталі біпланы рэдка, пасажыраў адпаведна не вазілі. Мы нават не ведалі, чым яны займаюцца. Пазней Александр даведаўся, што гэтыя самалёты штодзённа прывозілі з Мінска матрыцы для друку газет у гродзенскую тыпаграфію. Дарэчы, у нас ужо было асобнае відэа пра гісторыю гродзенскай тыпаграфіі. Спасылку на яго мы пакінем у апісанні пад відэа. Але самы час распавесці і пра грамадзянскую авіяцыю. Нягледзячы на тое, што на аэрадроме ў Караліно размяшчаліся вайсковыя самалёты, у 1962 годзе там адкрылі аэрапорт Гродна. У сакавіку таго ж года адтуль пачаў лётаць першы самалёт Іл-14 з спалучэннем Масква-Гродна-Масква. Таксама самалёты з Караліно ляталі ў Мінск, Кіеў, Крым і Адэсу. Часам побач з аэрапортам адкрылі гатэль «Палёт». Праз 20 гадоў побач з мястэчкам Абухава адкрылі новы гродзенскі аэрапорт, бо з-за абмежавання ўзлётна-пасадачнай паласы аэрапорт у Караліно быў не ў стане выконваць усе задачы. У снежні 1983 года з аэрапорта ў Абухава пілоты выканалі тэхнічны рэйс на самалёце Ту-134, а ў ліпені 1984 года адбыўся першы пасажырскі рэйс Гродна-Масква-Гродна. Адтуль жа штодзённа лёталі самалёты і ў Мінск, а ў летні перыяд на савецкія курорты
у Сімферополь, Адэсу і Сочы. А што сёння з гродзенскімі аэрапортамі? У былым аэрапорце Каралін зараз базуецца гродзенскі аэраклуб, а будынак былога кантрольна-дыспетчарскага пункта з 2022 года спрабуюць прадаць з аўкцыёна. У Абухова ў 1985 годзе пачалі будаваць будынак аэравакзальнага комплекса, але да 1993 года паспелі пабудаваць 9павярховы адміністрацыйны корпус, залы чакання і эстакады. Пасля гэтага будаўніцтва замарозілі. Пабудова стаяла закінутая да 2010 года, калі яе першы раз паспрабавалі прадаць з аўкцыёна. Такім чынам, пабудову спрабавалі прадаць на працягу 11 гадоў. У выніку яе выкупілі толькі ў траўні 2021 года. Зараз там плануюць арганізаваць лагістычны хаб і размясціць аб'екты оптавага і рознічнага гандлю. З 2009 года з гродзенскага аэрапорта былі толькі 2 рэгулярныя рэйсы. Першы ў Калінінград 1 раз на тыдзень, другі ў Маскву. Потым гэтыя рэйсы адмянілі. У 2018 годзе былі размовы пра тое, каб арганізаваць рэгулярныя рэйсы ў Варшаву, Маскву, Санкт-Пецярбург, а ў летні час і ў Сочы. Але самалёты так і не паляцелі. Таксама ў 2021 годзе былі спробы запусціць самалёт з Гродна ў Маскву, але ж першы ж рэйс адмянілі. Вясной 2022 года аэрапорт у Абухова амаль спыніў працу. Большасць супрацоўнікаў адправілі дамоў. Там пакінулі толькі ахову і яшчэ некалькі чалавек, якія павінны былі сачыць за кацельнай. Вось такая гісторыя ў гродзенскіх аэрадромаў. Калі вам спадабалася відэа, то стаўце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і націсніце на званочак, каб не прапусціць наступнае відэа. А ў каментарах можаце распавесці, куды апошні раз лёталі на самалёце.